Узараць і пракультываваць агарод, дроў прывезці і пакалоць. Клопатаў вяскоўцаў хапае не толькі вясной, круглы год. Як камунальнае унітарнае прадпрыемства «Канашкава», што створана пры Лёзнінскім сельсавеце, дапамагае спраўляцца на агародах, прысядзібных і дачных участках жыхарам раёна. У матэрыяле Юліі Устінавай. 3 каты, парнік, агарод ля дома. Уся невялікая гаспадарка Александры Антонаўны. Спраўляцца 82гадовай жанчыне дапамагае дачка. А калі трэба што-небудзь больш істотнае, напрыклад, агарод узараць ці дровы нарыхтаваць, у раёне ведаюць. Смела можна звяртацца да супрацоўнікаў камунальнага унітарнага прадпрыемства «Канашкава». Прыйдуць на дапамогу. Обращаемся, что дрова, да. На зиму надо 2 машины дров. Обязательно. Я позвонила по телефону, и мне пообещали, что привезут. Ребята сразу откликнулись, сказали, как при первой возможности привезем. Вот привезли. Потом огород надо было прокультивировать, тоже попросили. Без вопросов приехали, прокультивировали, спасибо им большое. Сенокос начнется, вот это обкашивание. Тоже старики, ведь одинокие, они ж не могут обкосить. Хорошо бы это тоже организовать. В общем, молодцы, что занялись таким полезным делом, особенно для стариков. 4 чалавекі, 2 трактары, прычэп, аўтамабіль, касілка. Бадай усё, што трэба для паспяховай работы такога малога прадпрыемства ў вёсцы. Лепшая рэклама – сарафаннае радыё. Задаволеныя кліенты рэкамендуюць добрых работнікаў суседзям. Заказаў хапае. Заявок довольно-таки много, очень много востребовано именно по доставке дров, хотя я сказала бы, что все-таки конкуренция у нас существует по заготовке дров у населения, но она здоровая конкуренция и по стоимости, и по качеству выполненных работ. І ў сельскагаспадарчым філіяле «Кляўцы» таксама брыгаду ведаюць і яе работай задаволены. Не першы раз заключаюць дагавор на аказанне паслуг. Зараз механізатар робіць падсеў шматгадовых траў. Пасяўная завяршаецца, апрацоўваюць апошнія гектары. Лишний трактор для нас это очень большое подспорье. Вот. Механизатор очень ответственный. Он будет проводить в дальнейшем такие работы, как значит, подкос многолетних трав, значит, и на сено, и подкос пастбищ. Вот. Потом будет он у нас задействован на отвозке зерна от комбайнов. З лютага брыгады «Канашкава» кіруе Вячеслав Мацкевіч, мясцовы, да работы звыклы сам і на трактары, і на аўтамабілі. Апошнім часам, кажа, заказаў стала болей, ёсць планы па развіцці прадпрыемства. Думаю, потом к осени еще плошки приобрести трактор. Потому что вот культивируем, кому-то нужно перепахать. Ну, колхозы правильно, они помогают населению тоже. Но только вот как идет посевная эта страда, соответственно, пока свои работы не сделают, они же не идут, нет населения. Вот, а приобретем плошки, уже будет еще лучше. «Канашкава» вытрымлівае канкурэнцыю з прыватнікамі, імкнецца да самаакупнасці. Заробкі ў брыгады пакуль невялікія, але стабільныя. З пашырэннем паслуг разлічваюць на большае. Прымальныя расцэнкі, тэхніка заўсёды гатовая выехаць па заяўцы, кампактны трактар і культыватар, якім зручна манеўраваць на невялікіх прыватных агародах. Для вяскоўцаў у такой рабоце адны плюсы. Юлія Устінава, Дмітрый Котаў. Навіны. Лёзнінскі раён.